Наш Пан хлеб небесный між нами живе, Ён сумным надею и радость дае, покорно сыходить для нас на алтарь. Каб спать нам поживай, дае себе удар, покорно сыходить для нас на алтарь. Каб стать нам поживай, дае себе удар. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Щасливий той святий, який заслужив бути долученим до ліку апостолів, бо він був чоловіком добрим, повним Святого Духа і віри. Гэтымі словамі антифону на ўваход пачынаем святую мшу ў дзень успаміна святога Барнабы апостола. Але таксама гэты дзень заканчэння актавы Божага цела, гэты дар, які пакінуў Езус Христус для кожнага з нас. Езус сказаў: «Я буду з вами да сканчэння вякоў, заўсёды буду з вами». І у Еўхарыстыі пакінуў нам хлеб жыцця, гэты пакарм, ежа, якая умацоўвае нас на шляху да небеснай айчыны. З радасцю і надзеяй, удзячныя Богу за такі вялікі дар, прадставім Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва вітаю вас, дарагая моладзь, выпускнікі, настаўнікі, бацькі, бо перад вамі адчыняецца новы шлях вашага жыцця. Прадставім яго Пану Богу, каб ён умацаваў вас, адарыў сваім благаславенствам, а Маці Найсвеншая, няхай вас, дарагая моладзь, трымае ў сваёй матчынай апецы. Гэтая святая імша менавіта ў вашай інтэнцыі, выпускнікі, моладзь. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Добрый Боже, Ты послал навертать паганские народы святого Барнабу, полного веры и Святого Духа. Учини, каб Твой костел словом и прикладом поширал Евангелие Христа, якому верно служил апостол, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні вялікае мноства поверила і навернулася да Пана. Вестка пра іх дайшла да касцёла ў Єрусаліме і паслалі Барнабу ў Антыёхію. Калі ён прыйшоў і ўбачыў дзеянне ласкі Божай, узрадаваўся і заахвочваў усіх, каб шчырым сэрцам трывалі ў Пане. Бо ён быў муж добры, поўны Духа Святога і веры.
і шмат людзей прыхілілася да пана. Потым Барнаба пайшоў у Тарс шукаць Саула, і, калі знайшоў яго, прывёў у Антыёхію. Увесь год яны працавалі разам у касцеле і навучалі вялікую колькасць людзей. У Антыёхіі упершыню вучні былі названыя хрысціянамі. У Антыёхіі, у тутэйшым касцеле, прарокамі і настаўнікамі былі Барнаба і Сымон, якога звалі таксама Нігер і Люцый Кірнеец, і Манаэн, які выхоўваўся разам з тэтрархам Ірадам і Саул. Калі яны служылі пану і пасцілі, Дух Святы сказаў: «Вылучыце мне Барнабу і Саула на справу, да якой я іх паклікаў». Тады, папасціўшы і памаліўшыся, яны ўсклалі на іх рукі і адпусцілі іх. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пан объявил свою справедливость. Пан объявил свою справедливость. Спевайте Пану новую песню, бо Он учинил цуды. Яму допомогла Яго правіця і Яго святое плячо. Пан об'явив свою справедливость. Показав Пан своє збавлення, перед вачима народу объявил свою справедливость, успомнил про свою верность и милосердность до дому Израиля. Пан объявил свою справедливость. Убачили усе межи земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану уся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Пан объявил свою справедливость. Грайте Пану на гуслях и на гарфе, под гучанне трубов и рога. Радостно вскликайте перед Паном и володаром. Пан объявил свою справедливость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Идите и навчайте усе народы, каже Пан. Я з вами во все дни, аж до скончення веку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Jezus сказав своїм учням: «Ідучи, обвящайте, кажучи, наблизилося Володарство Небесное. Хворых оздоровляйте, мертвых увоскрешайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте, дарма отрымали, дарма и давайте. Не берите с собою ни золота, ни сребра, ни меди у поясы свои, ни торбы у дорогу, ні дзвюх вопратак, ні сандалаў, ні кія, бо варты працаўнік свайго спажытку. У які б горад ці вёску вы не ўвайшлі,
даведайцеся, хто ў ім годны, і там заставайцеся, пакуль не выйдзеце. А уваходзячы ў дом, прывітайце яго. І калі дом будзе годны, то няхай сыдзе спакой ваш на яго. Калі ж не будзе годны, то спакой ваш вернецца да вас. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Умілваdę ў Христе, Пану, браты і сёстры, дарагія выпускнікі, бацькі, настаўнікі, сябры. Сёння вы сабраліся, каб адзначыць важны рубеж у вашым жыцці. Гэты дзень напоўнены радасцю дасягненняў, хваляваннем перад невядомай будучыняй. Вы завяршаеце адзін этап і рыхтуецеся зрабіць крок у свет, які чакае вашых талентаў, вашай энергіі, перш за ўсё, вашай веры. Калі вы задумываецеся над таямніцай уласнага «Я», глядзіце на Хрыста, які дае сэнс вашаму жыццю. У свеце, які прапануе часта павярхоўныя каштоўнасці, памятайце, што толькі у ім, у Хрысце, мы знаходзім сапраўдную любоў і паўнату быцця. Вашая адукацыя мела на мэце не толькі перадаць веды, але і пазнаёміць вас з Хрыстом, як сябрам, які клапоціцца пра кожнага чалавека незалежна ад яго мовы ці паходжання. Жыццё, зведзенае толькі да матэрыяльных дабротаў і спажывання, ніколі не дазволяць вам адкрыць усё багацце вашай чалавечнасці. Сапраўдная сталасць – гэта ўменне бачыць патрэбы іншых і мець мужнасць практыкаваць тое, у што ты верыш. Вы уваходзіце ў свет, дзе веда часта фрагментаваная, а людзям цяжка знайсці кірунак у жыцці. Сучасныя тэхналогіі, такія як штучны інтэлект, ставяць перад вамі новыя задачы. Важна навучыцца карыстацца імі пазітыўна, развіваючы пры гэтым свае здольнасці, крытычна думаць і прымаць адказныя рашэнні. Касцёл і свет маюць патрэбу ў вас. Вы пакліканы, дарагая моладзь, каб быць соллю зямлі і святлом свету у новым тысячагоддзі. Не бойцеся ісці супраць плыні папулярных меркаванняў чи нейкіх там прапагандысцкіх лозунгаў, калі гэта патрабуе ісціна. На вашым шляху вы сустрэнеце шмат спакус. Ваш шлях не заўсёды будзе лёгкім, будуць падзенні, але памятайце, у мастацтве узыходжання галоўнае не тое, каб падаць, але тое, каб не заставацца ляжаць. Христос заўсёды гатовы падаць вам руку і дапамагчы падняцца. Запамятайце, дарагая моладзь, шукайце Хрыста як крыніцу усялякай праўды і сэнсу. Захоўвайце вернасць караням і будзьце удзячнымі сваім бацькам. Служыце іншым праз сваю прафесію, будуючы свет справядлівасці і міру. Будьце адказнымі, застаючыся свабоднымі асобамі. А Бог адзін у Тройцы, Бог Айцец, Сын Божий і Дух Святы, няхай напаўняе вашае сэрцы сапраўднаю любоўю, а вы, аддаючы узаімнасцю тых, каго спатыкаеце на сваім шляху,
будьте милосердными, як Отец ваш небесный милосердный. Амен. Пра заступніцтва святога Барнабы апостола шчыра просім усемагутнага Бога. Молімся за папу Льва, каб ён насычаў евангельскім духам жыццё сучаснага касцёла. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нашу краіну, каб пан Бог захоўваў яе ад усялякага зла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за настаўнікаў, за катэхетаў, каб са шчырай адданасцю яны навучалі дзяцей і моладзь Евангелію. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, каб яны былі першай і найважнейшай катэхетычнай школай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу моладзь, выпускнікоў, якія робяць крок у новы шлях свайго жыцця, каб пан Бог іх благаслаўляў, а маці найсвенчая трымала іх у сваёй матчынай апецы. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы разам імкнуліся да нябеснай айчыны. Цябе просім. Божа, ласкава прымі нашыя просьбы і навучы нас словам і жыццём набліжаць людзей да Цябе. Праз Хрыста, Пана нашага. Jesús mój, ja nie warty, kab da mnie nie uwajszą, dy swoim słowem duшу odnowisz, mia nie uratujesz znów. Тіло і кров покину, нам грешним споживать. Крошечці хліба сиходиш з неба, каб нам ратунком стать. Тіло і кров покину, нам грешним споживать. Крошечці хліба сиходиш з неба, каб нам ратунком стать. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Справвечний Божа, освяти Твоим благословением ахвярные дары, якие мы Тебе приносим. Просим Тебе, наповни наше серце гарячою любов'ю, з якою святий Барнаба нес поганам святло Євангелія, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Ты, спрадвечны пастар, не пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай, каб кіравалі ёю тыя людзі, якім Ты, як намеснік свайго сына, даручыў пастырскую уладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях,
благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Барнабай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакону. Баранку Божий, який береш на себе
грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленая, покликаная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Бог человеком стал для нас, перемянить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, вучив ти кольки раз, что мы, браты и сестры. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Ты на крижі терпів од ран, каб откупить провины. И, Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Ты воскрес на третий день, каб отчинить нам небо. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Духа Святого нам спаслав, каб освятив нам серці. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Ти заснував святий костьол, каб стали ми одним. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане,
Witaj Jezus, Zbawca świetu, Ty przyjmij nasze śpiewy, молитwy, Boży Synie. Христе, до Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, Аллилуйя! Молимся. Пане наш Божа, у дзень успаміну святога Барнабы мы атрымалі задатак жыцця вечнага. Дазволь нам калісьці тварам у твар бачыць Хрыста, якога мы прымаем у найсвяцейшым сакраменце, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. А зараз будзе благаславенства кветак, зёлкаў, а пасля будзе благаславенства дзетак. Дзетак папросім, каб сталі як да камуні ўздоўж касцёла. Ужо цяпер можете, дзеткі, выстраивацца ўздоўж касцёла, калі ласка. Усе дзеткі, як да камуні. Выйдзеце са сваіх лавак, мамы хай пусцяць сваіх дзетак. Вдоль касцёла все дзеткі станьце. Завершаем урачыстае спатканне ў гонар найсвяцейшага цела і крыві Хрыста. Праз удзел у ахвяры святой імшы, у нешпарах і працэсіях мы вызнавалі веру ў сапраўдную і рэчаісную прысутнасць Хрыста, Сына Божага і чалавека, пад постацямі хлеба і віна. Хлеб і віно – часткі гэтага матэрыяльнага свету, гэтай зямлі. Бог стварыў яе для чалавека, якія сабе падпарадкоўвае праз працу. Прыносім сёння на заканчэнне тыдня нашага праслаўлення Эўхарыстыі вянкі, сплеценыя з першых кветак і лекавых траў, і просім Бога, каб сваёй усемагутнай апекай атуляў нашыя палі, лугі і лясы, сцярог іх ад атручвання і знішчэння, а таксама дазволіў ім выдаць шчодры плён для нашага добра. Пане Божа ўсяго сусвету, Ты загадваеш расці травам, зёлкам і збажыне, каб яны былі лекарствамі і спажыткам для людзей і жывёл. Ты спасылаеш багацце вады і промні сонца для плёнаў, садоў, агародаў, лугоў, пашаў і лясоў, каб усё, што зелянее і квітнее, прынесла плён, калі прыйдзе час жніва. Просім Цябе, благаславі прынесеныя дзеля Тваёй хвалы першыя плады зеляніны гэтага года, маладыя парасткі збажыны, травы, зёлак і кветак. Захавай усё ад засухі, граду, паводкі і усялякай шкоды, каб паўсюль узрастаючы яно радавала вока, прыносіла шчодры плён і магло служыць здароўю людзей і жывёлы. Учыні таксама, каб мы, трываючы ў Хрысце, як галінкі ў вінаградным кусце, умацаваныя яго любоўю у Эўхарыстыі, маглі прыносіць плён добрых учынкаў праз дзеля Тваёй хвалы, праз Хрыста Пана нашага. А зараз благаславенства дзетак. Да Пана Езуса прыносілі дзяцей, а Ён, абняўшы іх, благаславіў, ускладаючы на іх рукі. Тое самае робіць і сёння, бо асаблівым чынам любіць дзяцей. Таму дагэтуль актуальныя яго словы: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне,
Не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Просім Бога Усімагутнага, каб благаславіў сабраных тут дзяцей, як благаславіў наш Пан Езус Христус, калі хадзіў па палесцінскай зямлі. Таксама просім, каб прыняў нашыя малітвы і спевы праслаўлення. Ojcze Niebiesny, Twój adzynarodny Syn, a nasz Pan, Jezus Chrystus, brał dzieci u abdymki, klał na ich głowy ruki i błogosławiał ich. Prosim Ciebie, sтережи собранных тут детей от усялякого зла и спошли на их Твое щедрое благословение. Амен. Погляди, Пане, на безвинность гэтых детей и заклопоченность их батьков. Благослови их сегодня у свою добрыни. Нехай узрастают у годах и развиваются у мудрости, оточенные Твоей лаской и милосердностью. Нехай познают и любят Тебе, и нехай стерегут Твои заповеди, каб досягнуть счастья земного и вечного. Amen. Amen. Просим Тебе, Пане, нехай собранные тут дети, про заступництво Найсвятейшей Марии, заўсёды Девы и святых анёлаў-ахоўнікаў, няспынна адчуваюць опеку и обороны, а таксама цешацца их сяброўствам у вечности. Амен. Amen. Нехай вас благословит и стереже Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Amen. Боже, злітуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наши вочи, в облик Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твое збавлення, люди все и все народы. Уславляют хай народи Тебе славять, Боже. Уславляют хай народи Тебе славять, Боже. Хай же радость запанує на землі з-поміж народів, праведність нехай керує цілим світом з Божої згоди. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Плен земли уже нам даний, Бог послав благословление. Пану хай несется слава, на свет целый, на век вечный. Уславляют хай народи Тебе славять, Боже. Уславляют хай народи Тебе славять, Боже.
За хвіліну выставі Найсвяцейшага сакрамента. Залежна ад як будзе пагода, калі будзе дождж, то працэсія адбінецца. Калі дождж перастане, то будзе працэсія эўхарыстычная вакол касцёла. Адмовім літанію да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Пасля выставення тут так сталася, што не ўсе прынялі камунію. Пасля выставення будзе камунія святая тым, хто не прыняў Пана Езуса. Цяпер выставі Найсвяцейшага сакраменту. Працэсія будзе. О Найсвятейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай силу нам. Адзіны ў Тройцы Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай силу нам. Амен. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Święta Trójca Jedyny Boża, serce Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, serce Jezusa w łonie Dziewy Matki, Duchem Świętym stworzone, serce Jezusa со Słowem Bożym istotnie zjednane, serce Jezusa bezmierznej wielczy, serce Jezusa świętynia Boga, serce Jezusa sialiba Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej brama nieba, serce Jezusa полымеючее в огнище милости, serce Jezusa sprawiedliwości, lubowi skarbnica, serce Jezusa dobryni i lubowi pełne, serce Jezusa усіх cnota uglębienia бездонная, serce Jezusa усілякай хвали недостойнейшее, serce Jezusa володар і з'єднання усіх серців, serce Jezusa, u jakim usie skarby mądrości i umiejętności, serce Jezusa, u jakim usia pełnota bóstwa, serce Jezusa, upodobanie Ojca Niebiesnego, serce Jezusa, z pełnoty jakogo my usie otrzymali, serce Jezusa, praga od wiecznych wyszyniów, serce Jezusa, cierpliwe i wielkiej miłosierności, serce Jezusa, szczodre dla усіх, kto do Ciebie zwracaється, serce Jezusa, krynica życia i świętości, serce Jezusa, umiłosierdzenie za grzechy nasze, serce Jezusa, napełnione zniewagami, serce Jezusa, zloczyństwami naszymi zmuczone, serce Jezusa, posłuchmiane aż do śmierci, serce Jezusa, dzidaj probitaje, serce Jezusa, krynica усілякого sucieszenia, serce Jezusa, życie i воскрешение nasze,
Сердце Иисуса, спокой и поеднание нашее. Сердце Иисуса, живая ахвяра за грехи наши. Сердце Иисуса, збавление тых, кто на Тебе спадзяецца. Сердце Иисуса, надея тых, кто у Тебе помирае. Сердце Иисуса, радость усіх святых. Баранку Божий, який береш на себе грехи светы, даруй нам, Пань. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Езу тихий и покорный сердцем, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на сердца наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. О Езу, наимилейший откупитель роду людского, глянь на тых, кто покорно схиляется до подножа Твоего алтара. Мы Твоя уласность и Тебе належать хочем. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца свайго. Валадаром будь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна ўчарня і адзін пастар. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, яму хвала і пашана на векі. Аман.
Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostolów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników orszak białym. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzony Ojca chwały, Syna słowo wiekuiste, z duchem wszechświat wielbi cały, królem chwały Tyś, o Chryste. Tyś rodzica, Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem, przyoblekłszy się człowieka, nie wzgardziłeś Panny lonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, starł jej ościej w męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, w chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż o mych grzech, co plami, iś odkupił nas od zbrodni, drogi swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządź je, broń po wszystkie lata, prowadź w niebios blogie bramy. My w dzień każdy władco świata imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nie ustanie pieśń, co sławi Twoje czyny. O, w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej uszec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Молимся. Боже, Ты у Найсвятейшем Сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, яки живешь и владарыш на веки вечные. Amen.
Хай буде честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка вечна, хай буде вечна, Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка вечна, хай буде вечна, Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка вечна, хай буде вечна, Иисусу честь и хвала. Хто не атрымаў камунію, можна падысці да алтара сюды. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и заўсёды и на веки вечные. Амин. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.